Какой шпіён падкраўся. Пятрушкай пасыпем его смачна, духмяны, з російскіх агародаў. Эти гіацынты сажу ў гаршочках, а потым бяру парафіянам, вот і белы прыгожы Монт Эверест. Так, вот там Жанна Дарк. А гэта не ведаю, які, гэта вельмі прыгожы, такі рабінавы. Свет Хрыста, няхай увойдзе ў гэты дом. Як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага паўсяднённага дай нам дзісяй, і адпусці нам нашы віны, як і мы адпушчаем. З дзяцінства люблю тюльпаны, так яны мне падабаюцца, радуюць вочы. Як бачыце, ужо ў Росіцы вясна, зацвілі тюльпаны, праўда, на падаконніках. А каб зацвілі тюльпаны, трэба іх унесці дадому дзесьці так на пачатку лютага. Паставіць на акно, і яны думаюць, што прыйшла вясна, і зацвітаюць дзесьці праз 3 тыдні. Ну, як іх не любіць, калі такія прыгожыя? Ой, іх падманваю, а яны цвітуць. Як прыехаў у Росіцу, то ў першую чаргу прывёз 1528 чырвоных тюльпанаў, цыбулінак і пасадзіў каля касцёла, таму што менавіта столькі людзей загінула у часы вайны, былі зверска закатаваныя, замучаныя, спаленыя. І гэты тюльпаны, як зацвілі, гэта сапраўды аж слёзы былі ў вачах, бо яны былі такім сімвалам. Столькі жыхароў Росіцы, навакольных вёсак загінулі ў полымі агню. Вот такія тюльпаны. Ну, цяпер у сакавіку цвітуць, а потым яшчэ будуць цвісці і ў маі, ўжо, праўда, на вуліцы, так. Буду так зразаць, можа. А вот так. Пойдзем парафіян нашых адведаць. Трэба памешаваць, таму што ўжо напярэдадні свята. О. Такі харошанькі. Ну, не ведаю, каму ён трапіць на падарунак. Зараз паглядзім. Так, шчаслівая пара. Так, я чакаў гэтых дзён. Калі сонейка пойдзе ўверх. О, як прыгожа. Уважаемые дамы, вось ваш букет. Прыміце, калі ласка, пажаданні найлепшыя. Дзякую вам за ўсё. Колькі вы тут ужо ў Росіцы працуеце? Працую ўжо 8 год. Кожны год сажу туліпаны, больш-менш, але хапае павіншаваць. Кветкі так. Кветкі хваліць пана. Детская ученица в школе, не сидела. Девушка, куда спешите? Что вы? Куда спешите? Наташенька, куда вы спешите? Кветачкі, кветачкі, днём весны. Спасибо. Здоровьечка. Спасибо. Спасибо. Успехов. Спасибо, что Спасибо. помогаете, приходите. О, свои годовли. О. За меня не надо. Да. Кветачка. Трэба павіншаваць сваіх парафіян. А где хозяйка? А где ты ее, где хозяйка? Все весны похваленный Иисус Христос, Мариночка дорогая. Все весны віншуем. Здоровьечка тебе, будь такой красивой, спасибо, что помогаешь, прости, тебе мучаю. Спасибо. Телевидение к вам приехало, столичное. Понятно, понятно. Тормози. Да, нет. Надо поговорить, які ностальгії довгі. Які ностальгії. Ничего не должны Это ничего. причина остановить, Лёленька. С днем ясным віншую, жаночий день приближается. Ой, че. Будьте такой красивой, такой умницы, Лёленька, спасибо за Ой, ой, че, вялікі дзякуй. Так я, похоже, Бачу весновых. попадаю и у кадр даже. Ну так, Ой, каб заранее сказали, б я бы падрыхтавалась палепш. Якія Почепурилася б. пачупурылась. Так, пригожая, ну. Ой, спасибо, очень Ну, такі спасибо. ставки тут. Калісьці 8 гадоў назад я памятаю, еду вечарам з работы, гэта было добра памятаю, 30 кастрычніка, была такая пагода, вот надвор'е такое, як цяпер. Пасмурно, холодно, золка. А ён першы год восенню прыступіў да службы ў нас. Капае тут з суседкай жанчынкай лункі, у гэтай лункі заліваюць гарачую ваду і садзілі кветкі, тюльпаны. І гэты тюльпаны вясной усе прыжыліся і ўсе зацвілі. Тых самых увагі столько удзялілі. Больш, чым вам, ойча. Дзякуй, вялікі дзякуй. Так што пажадаем і нашаму ксяндзу здароўя на доўгія гады. Каб ён яшчэ больш працаваў, больш кветак садзіў, больш к яму гасцей прыязджаў. І наша рощица квітнела. Правда? Как бы так. Все равно ты будешь монтировать, да, Митя? Тебе сразу на чисто надо. Секреты. Ой, боже, боже, коли это кончится все. Ну, вось, бачыце, наробілі мы букетиков.